Дарагія беларусы, 79 гадоў мінула з таго дня, як скончылася адна з самых жудасных войнаў у гісторыі. Сусветная супольнасць перамагла нацызм і дыктатуру Гітлера. Гэты дзень нагадвае нам пра чалавечную мужнасць і самаахвярнасць, пра тых, хто змагаўся за мір і свабоду. Гэты дзень не толькі дзень перамогі, але дзень памяці. Мы ўспамінаем усіх забітых і пакалечаных. Мы ўспамінаем пра ўсе жахі і той боль, якія прынесла Беларусі тая вайна. Гэты дзень нагадвае нам і пра тое, да чаго вядзе беспакаранасць і неабмежаванасць улады. Калі тыраны ў імя ідэалогіі і ўласных амбіцыяў гатовы прыносіць у ахвяру жыцці людзей. Вайна, якую развязала Расія супраць Украіны, паказвае, што не ўсе вынеслі ўрок з падзеяў 80гадовай даўніны. І зноў адзін тыран вырашыў, што мае права паняволіць іншых. І зноў забіваюць нявінных людзей. І зноў наша краіна апынулася пад уладай тыраніі. І наш народ спрабуюць уцягнуць у гэтую вайну. З тэлеэкранаў нам расказваюць пра ўнутраных і знешніх ворагаў, а з вайны робіцца культ. Тых, хто выступаюць супраць вайны, называюць экстрэмістамі і здраднікамі. Як так сталася, што ў Беларусі, дзе цэніцца мір, нават словы «не вайне» сталі злачынствам? Але мы ніколі не былі агрэсарамі. У свеце цяжка знайсці больш міралюбнай нацыі, чым беларусы. Мы умеем жыць дружна з суседзямі і знаходзіць агульную мову. Але таксама мы умеем пастаяць за сябе і за тых, хто ў бядзе. Мы умеем змагацца і умеем перамагаць. Дарагія беларусы, у гэты дзень я хачу пажадаць усім нам міру, беларусам свабоды, а Украіне перамогі над агрэсарам.